Гальшанскага. Шкода, праўда, што. Партыйка то яго так сабе, блазні, кадеты, юнкеры. Во сам б'ецца, як нячысцік. Усюды х паспее, гаварыў стары. У страўню вегетарыянскую ці там недзе шмыкнуў і схаваўся. 5 кулек пусціў яму я ў сугон. Ды абмахнуўся, пашчасціла князю ўцячы. Раптам загудзела міма граната і з вялікім грукатам бахнулася высока аб мур. Сыпнулася вапна, цэглай закурыўся пыл. Яны шпарка ўбеглі ў вароты. Пачакаем. Трэба. Ах, не ведаю, як маецца матка, сказаў Васіль. Але здалася старка, каб ногды зусім не развіталася з намі. І што ёй? Здаецца ж, век, як не Бог ведаець які. Каб толькі, кажа, яшчэ хоць раз на паніча гналі казірнуць. З галавы ёй нешта не выходзіць гэны паніч. Ну як жа, узгадавала яго сіротку. А цікаўна, як ён цяпер, з чыйго боку? Пытаючы, казаў Карпавіч. І раптам неўспадзеўкі наперадзе нехта дужа свіснуў. Стой! Сунуўся груд людзей. Група ўсякіх мясцовых паноў, з'ёжаных і падняўшых каўняры, нейкіх яшчэ шабадраных жулікаў і 2-3 чалавек у шынялях, абкружаная ўзброенымі чырвонагвардзейцамі, рушыла ўгору па вуліцы. Свае! Свае! Яны прад'явілі паролі і сказаліся. А, таварыш Гаршчок, з газетнага завулка. Вы як мае быць усыпалі ім, калі яны ўцякалі. Нічога, як трапілася, адказаў Карпавіч. Васілёк! З няцеку пачуўся з групы арыштаваных абніжоны голас Абдзіраловіча. Ігнат Восіпавіч, як гэта вы папаліся? Пазнаў яго ў шынелі з адрызанымі наплечнікамі і адгукнуўся Васіль. Таварыш начальнік, папрасіўся ён у галоўнага канваіра, дазвольце паздароўкацца. Я ехаў на доктарскую камісію, я не ведаў, што дзеецца ў месце, і на вакзале мяне ніхто не задзержыў. Во запіска, што ў мяне адабрана аружжа. Ішоў я, Васілёк, да вас. Тут мяне арыштавалі, а я чалавек хворы і не магу змагацца з ніводнага боку. І я, таварышы, ледзь на нагах стаю, казаў Абдзіраловіч. Вы яго знаеце? Спытаўся начальнік канвоя Васіля. Добра знаю. І я таксама, адгукнуўся Карпавіч. Ну, дык можаце ўзяць яго да сябе. Абдзіраловіч радасна выйшаў з прыкрага кола. Яны пайшлі. А мама дужа хварэець, зазначыў Васілёк. Ну, што ты? Занеспакоіўся Абдзіраловіч. А так, дужа хварэець. Будзе рада, што вы прыйдзеце. Ды толькі яны ступілі некалькі сігоў, як блізюхтанька, з варот пасыпаліся рэвальверныя стрэлы. Яны махам крутнуліся ў бок. Але Карпавіч, відаць, зачапіўся за нешта, спатыкнуўся і заваліўся. Таварышы! Нейкім пісклявым галаском завапіў ён. Таварышы, ратуйце! З варот выбегла некалькі чалавек белай гвардіі са знаёмым Абдзіраловічу па лазарэце капітанам Гарэшкам, задаводцу. Яны ў момент абкружылі Абдзіраловіча. Васіль некуды кінуўся наўцёк і як наскрозь доння праваліўся. Высокі Гарэшка злажыўся рэвальверам на ляжачага дробненькага Карпавіча. «Капітан, стойце, здурнелі!» Праразліва загаласіў Абдзіраловіч і выставіў рукі перад Гарэшкам. Той не мог ужо здзержыцца і стрэліў, але сківірнуўся перад рукамі, і куля папала толькі ў нагу Гаршку. «Ай-яй-яй-яй-яй!» заекатаў, як сабака, дзядок, схапіўшыся за нагу. «Няма чаго шкадаваць такую дрэнь!» зласліва адказаў капітан. «Ператрэсьце яго!» даў ён злёгку выспеткам у бок Карпавічу. «Ну, а вы, прапаршчык, якім чынам укруціліся ў добрую кампанію? Яны вас вялі пад канвоем?» «Так, пане капітане, яны не далі веры маім паперам і вялі мяне ў свой камітэт».